Дзень добры, я Соня Празнова, верш «Родная мова». Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак, уток і аснова, матчын дарунак ад самай калыскі, ты самацветаў яскравая нізка, кожны з іх барвы дзівосная мае, вечным агнём зіхаціць не згарае, ты мне заўсёды была дапамогай. Дзе б і якой не хадзіў я дарогай, чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуле працы ў родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слова вякамі стварана, і на вякі яно жыць застанецца, вечнае так, як народнае сэрца.